Амаль што лета тёплае надвор'е пратрымаецца да канца гэтага тыдня. У чацвер і пятніцу ў рэгіёне будзе ясна і без ападкаў. Тэмпература паветра ўначы да 10, удзень да 20-22 градусаў. У выхадныя захаваецца тёплае надвор'е. Але фон атмасфернага ціску панізіцца і месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы ў асобных раёнах з навальніцамі.